Чытанне святого Евангелия паводле Яна. Калі быў вечар таго першага дня тыдня, і дзверы дома, дзе збіраліся вучні, былі замкнёныя ад страху перад юдэямі, прыйшоў Езус і стаў пасярэдзіне і сказаў ім: «Спакой вам!» І сказаўшы гэта, паказаў ім рукі і бок. Узрадаваліся вучні, убачыўшы Пана. Тады Езус зноў сказаў ім: «Спакой вам! Як паслаў мяне Айцец, так і я пасылаю вас». І сказаўшы гэта, дыхнуў і кажа: «Прыміце Духа Святога. Каму адпусціце грахі, таму будуць адпушчаны. На кім пакінеце, на тым застануцца». Гэта слова Пана. Іваны, браты і сёстры, шановныя радыёслухачы, прыгожае свята перажываем сёння з паслання Духа Святога. Оно таксама называецца Пяцідзясятніца. У нас з гэтым словам не заўсёды добрыя асацыяцыі, часам неяк асацыюем яго з пратэстантамі ці ўвогуле з нечым такім сектанцкім нават. Ёсць такі нават, ёсць пяцідзясятнікі пратэстанта, ёсць неапяцідзясятнікі, это ўвогуле секта нехрысціянская царква. І нам так гэтае слово крыху паліць нас. Пентекоста, грэцкае слово. Называлася оно таксама у габрэйскай культуры Шавуот, свята зялёных, так ператлумачыць можна, свята зялёнай святкі, народзе так звалі. Это 7 тыдняў пасля Пасхі людзі прыносілі, на працягу 7 тыдняў увогуле яно доўжылася, і апошні дзень людзі прыносілі ў храм першыя плёны, першыя плады таго, што вырасла. І ў нас гэта таксама у хрысціянскай традыцыі вельмі глыбока закаранёныя святы, калі прыносяцца Богу першыя плады ўраджаю. Многіх, хто памятае, традыцыйных парафіях, на вёсках упрыгожвалі свае хаты кветкамі, бярозавымі галінкамі. Бачым сёння у нас бярозавыя таксама галінкі, дэкарацыі. Як знак такой удзячнасці Богу, Бог дае дары зямлі, Бог дае нам тое, што есці. Часта мы пра гэта забываемся. Бог дае нам за што жыць і што есці. І людзі ўсіх часоў гэта разумелі. Таксама вось пасланне Духа Святога адбываецца на зялёныя святкі. Бог дае дары зямлі, Бог дае дары Духа Святога, дары духоўныя. Бог дае нам тое, дзякуючы чаму мы жывем. Таксама адным з прыгожых сімвалаў Духа Святога у сённяшніх чытаннях мы гэта чуем, калі настаў дзень Пяцідзясятніцы, усе былі разам на адным месцы. Цікавы таксама момант. Узняўся шум з неба, нібы павеў моцнага ветру. Вось адзін з сімвалаў Духа Святога — гэта подых ветру. Ён такі незаўважны, ён лёгкі, мацнейшы, дух вее дзе хоча. Бачым сёння ў касцёле, у многіх святынях дэкарацыі з бярозак. Можна таксама дома ўпрыгожыць, будзеце вяртацца з сарвіці, вось будзе нагода пагуляць па лесе, спрабаваць яшчэ знайсці такую бярозку, з якой можна дастаць да галінкі. Не трэба іх асвячаць, проста паставіць дома як сімвал гэта Духа Святога. Шмат ёсць народных традыцый язычніцкіх, яшчэ да хрысціянскіх, пра якія не хачу расказваць, звязаныя з гэтымі зялёнымі галінкамі бярозы. Але адзін з такіх прыгожых хрысціянскіх звычаяў, па-першае, бяроза азначае новае жыццё. Вясна, бяроза адно з першых дрэў, якое, скажам, пачынае пускаць сокі. Усе п'ем бярозавы сок першае, которое пачынае расквітаць, адно з такіх першых. А таксама лісце бярозы, галінкі бярозы, яны вельмі маленькія і вельмі лёгкія такія параўнанні з іншымі дрэвамі. Яны лёгка, нават маленькі подых ветру, нават сквозняк, калі адчыніць дзверы, яны ўжо варушацца. Сімвал прысутнасці у доме, у святыні, таксама у нашых дамах, сімвал прысутнасці Духа Святога. І што адбываецца? Бачым, людзі розных моў. У Іерусаліме ўжо тады на святы збіраліся проста уся імперыя, усе дыаспары габрэйскія с'язджаліся туды, усе ваколіцы. Там было сапраўды шмат моў, шмат культур, так як сёння. І людзі розных моў пачынаюць разумець адзін аднаго.
Вось супярэчнасць таму, што было у Вавілоне ў часы будавання вежы. Бог падзяліў народы, падзяліў мовы, каб людзі не перасварыліся. І знак такі, што супольную мову, адзінства духа мы можам знайсці толькі дзякуючы Богу. У любой іншай сітуацыі мы проста перасварымся. Не можа нас аб'ядноўваць нейкая ідэя, не дай Бог агульны вораг нейкі. Не, гэта не дае адзінства, гэта фальшывае адзінства. Толькі Дух Святы дае сапраўднае адзінства, узаемаразуменне, адзін з такіх першых дароў Духа Святога. І зноў жа прыгожа далей чуем словы апостола Паўла да карынцінаў у другім чытанні. Карынціны таксама былі вельмі падзелены. Хто важнейшы, хто якую функцыю займае, хто правільна сябе паводзіць, хто неправільна, хто да якой касты належыць, можна так нават сказаць. І Павел піша, па-першае, ніхто не можа сказаць «Езус Пан», калі не будзе ў Духу Святым. Не можам прыйсці да веры без дапамогі Духа Святога. Вось таму наша вера часта перажываецца як нейкі такі крыж, як высілак такі. Мы стараемся, мы спрабуем, прабачце, галавой аб сценку б'емся і намагаемся, і малітвы, і розныя практыкі, і так, і прымушаем сябе ўсё роўна неяк тыя самыя грахі. Вось вера для мяне такі цяжар. Калі атрымоўваем Духа Святога, вера становіцца радасцю. Нават калі падаю, нават калі не атрымоўваецца, вера становіцца жывымі адносінамі з Езусам Христом. Не можам сказаць «Езус мой Пан» без дару Духа Святога. І розныя ёсць дары, розныя ёсць служэнні, розныя дзеянні. Але Дух той самы, Пан адзін той самы, Бог той самы, кажа Павел. І як адно цела мае шмат членаў, якія хоць шмат складаюць адно цэлае. Так вось мы усе таксама, хоць мы і розныя, хоць нехта можа быць не такі, як я, мець не такія каштоўнасці, як я, жыць крыху іншым стылем, з розных, нехта багаты, нехта бедны, нехта з вялікай сям'і, нехта з малой, нехта адзін шлях у жыцці абраў, нехта браў іншы. Але Бог з гэтага ўсяго можа стварыць адзін суцэльны прыгожы механізм, якім з'яўляецца касцёл і Божае валадарства. Узаемадапаўненне такое. Дзякуючы Духу Святому, уся гэтая рознасць, яна не нішчыць сябе ўзаемна, але пачынае ствараць адну прыгажосць. Так як у сем'ях часта паглядзіце сужанствы, і маладыя, і тыя, которые ўжо пражылі шмат гадоў, вельмі часта муж і жонка — гэта два розныя светы. Это некаторыя параўноўваюць нават як кот з сабакай, альбо як розныя, там, не ведаю, неба і зямля. Зусім два іншых чалавека розныя, которые па жыцці з сабой, здаецца, па-людску ніяк не злучаюцца. А вось дзякуючы Богу, дзякуючы любові, Бог ёсць любоў, это становіцца адным цэлым, адным прыгожым, што дае плён по постаці дзяцей, новага жыцця і ў постаці прыгожай хрысціянскай сям'і. Вось узаемаразуменне і узаемадапаўненне. Это прыгожы падарунак Духа Святога. І калі адчыняем сённяшняе Евангелие, бачым сцэну, калі Езус, это было яшчэ перад спасланнем Духа Святога, Езус чарговы раз аб'яўляецца сваім вучням, праз зачыненыя дзверы прыходзяць. І у біблістыцы гэта называецца першае спасланне. То есть Езус дае Духа Святога канкрэтна апосталам, 11. Мацей, здаецца, тады яшчэ не быў абраны замест Юды. Дае Духа Святога. Прыміце, каму адпусціце грахі, таму будуць адпушчаны. Мы традыцыйна гэта неяк атаясамляем са споведдзю, з дарам, які атрымалі апосталы і іх паслядоўнікі, біскупы, святары, улада святарская, адпускаць грахі. Але заўсёды мяне цікавіла гэтая фраза «на кім пакінеце, на тым застануцца». Што значыць пакінеце? Так ёсць і ў споведзі нават сітуацыі канкрэтныя, дзе святар не мае улады адпусціць грахі. То есть нават калі б хацеў, я не магу гэта ўчыніць. Ёсць моманты, на шчасце рэдкія, але могуць здарыцца, калі няма жалю ў чалавека. Это выразна бачна. Святар можа сказаць, ну, ідзі, памаліся, узбудзі ў сабе жаль, прыйдзі іншым разам, таму што гэта не споведь. Але это такія канкрэтныя моманты. Але вось што гэта значыць, на кім пакінеце, на тым застануцца? І тут не толькі датычыць святароў, але ўвогуле хрысціянаў. Часам ёсць людзі,
вельмі часта, на жаль, якія поўнасцю ігнаруюць, якія не хочуць, памяншаюць сваю грэшнасць, не хочуць бачыць свайго граху. У мяне ўсё ў парадку, я добры, баяцца, не бачыць патрэбы ні ў споведзі, ні ў пакаянні, ні ў навяртанні. І мы бачым адкрытае зло, а чалавек не хоча не разумець, не мяняцца, не бачыць у гэтым нічога дрэннага. Вось такога чалавека часам патрэба пакінуць з яго грахом. Пакінуць, каб ён убачыў усю гэтую гразь такой паставы. Ёсць у катэхізісе такое паняцце, часта людзі пытаюцца, што значыць грэх супраць Духа Святога. Езус сказаў, каму усе грахі вам будуць адпушчаны, апроч грахі блюзнерствы супраць Духа Святога. І людзі пытаюцца, вось я саграшыў, ці гэта не грэх супраць Духа Святога. Не буду цяпер расказваць падрабязна, можете ў катэхізісе прачытаць, якія гэта грахі, але агульна можна, скажем, вытлумачыць іх сутнасць адна. Гэта нежаданне пакаяцца перад Богом, якое праяўляецца ў дзвюх скрайнасцях. Альбо я, скажем, раблю сабе паблажкі і не іду да споведзі, а і так я буду старэйшы, пайду паспавядаюся, і так Бог усё прабачыць, калі становішся Бог міласэрны, такое празмернае спадзяванне на Божую міласэрнасць. Бог і так усё прабачыць. Навошта мне там это ўсё яшчэ пільнавацца, жыць добра, Бог і так усё прабачыць. Не жадаю пакаяцца. А другая скрайнасць. Я ўжо столькі награшыў, я ўжо столькі ў жыцці зла ўчыніў, што няма мне прабачэння, няма сэнсу пакаяння. Бог мяне не прабачыць. Две розныя пазіцыі, якія вядуць да аднаго таго самага. Я не жадаю пакаяцца перад Богом. Вось гэта грэх Духу Святога. І часам такога чалавека трэба пакінуць у яго граху, каб ён вось сам убачыў, як у люстэрку сваё адбіццё. Убачыў, што гэта брудная, непрыгожая пастава, якая нішчыць яго жыццё. І вось сёння Дух Святы дае нам свае дары. Мы бачым тую сціплую или прыгожую вельмі дэкарацыю з надпісамі гэтых 7 дароў Духа Святога. Пытанне таксама, ці мы іх памятаем. Так хачу пару словаў прыпомніць. Гэта ведаем, хто бежмавання рыхтаваўся. Не буду тут катэхезы рабіць, але пару рэчаў варта сабе прыпомніць, што гэта значыць. Першы і найбольшы дар, самы галоўны, гэта мудрасць. Мудрасць тое, што цэніцца усімі людзьмі, не трэба быць веруючым для гэтага. Это самае важнае, скажем, у жыцці. І не можна блытаць мудрасць з нейкім інтэлектам, не можна блытаць мудрасць таксама з пэўным досведам жыццёвым, з гадамі, што я вось пражыў, то чалавек мудры. Не абавязкова, што чалавек старэйшы і мудры, а можа быць малады, а ўжо вельмі мудры. Это таксама дар Духа Святога. Мудрасць — гэта пэўная пастава, якая вучыць дар мудрасці. Это пастава, якая вучыць паслухмянасці, каб распазнаць і адрозніць дабро ад зла. Тое, што страцілі Адам і Ева. Адрозніць і убачыць у жыцці, што добрае, а што злое. Адпаведна з гэтым рабіць выбары, навяртацца, мяняць сваё мышленне, ісці да пакаяння. Мудрасць — гэта таксама магчымасць заўважыць Бога ў жыцці, у сваіх абставінах майго жыцця, у тым, што адбываецца, і глядзець на сваё жыццё вачыма Бога, так як глядзіць на гэта Бог. Мудрасць будуе правільную іерархію каштоўнасцей. Дзякуючы гэтаму у жыцці неяк усё мае сэнс, нейкі суцэльны вобраз жыцця, свету, чалавека у маім жыцці. Не проста акалічнасці, абставіны і так, што жыццё прынясе, але жыццё будуецца пэўную прыгожую такую твор, карціну. Другі дар, вельмі важны, таксама гэта дар розуму. Это дар інтэлектуальны, але не можна блытаць яго з нейкім такім паняццем ведаў, колькі я ведаю, колькі чалавек ведае, колькі моваў ведае, колькі адукацыі атрымаў. Не, дар розуму — гэта дар, які паказвае тое, што ў жыцці самае важнае, тое, што самае істотнае. Жыццё, любоў, смерць. Як гэта ўжываць у канкрэтных сітуацыях? Святы Дух таксама дапамагае разумець Бога, разумець рэчы, разумець людзей, бачым іх сутнасць. Не бачым павярхоўна, што гэта, як гэта. Бачым сутнасць усяго. Дапамагае больш разумець Святое Пісанне, навуку Касцёла. Мы ведаем, навошта гэта мне патрэбна. Дар розуму паказвае прыгажосць духоўнага жыцця. Бог вельмі лагічны. Бог вельмі канкрэтны і лагічны.
Бог усё мае свае планы, наступствы. Часта для нас, мы калі нечага не разумеем, нам здаецца, што у Бога хаос. Не, то у нас у сэрцы, у галовах хаос. Бог вельмі лагічны. Трэці дар называецца дар рады, некаму радзіць, рускае слово саветаваць. Па-першае, гэта дар, які паказвае нам напрамак, каб не згубіцца сярод розных цяжкасцяў, сумніваў, выпрабаванняў в нашым жыцці, ў канкрэтных сітуацыях дапамагае прыняць аб'ектыўную праўду. Спадзяюся, адрозніваем гэты два слова аб'ектыўна і суб'ектыўна. Суб'ектыўна гэта па-мойму, аб'ектыўна гэта тое, што можа не да канца згаджаецца з маім бачаннем, але гэта так павінна быць, гэта ёсць праўда. Дар рады дапамагае прыняць правільныя рашэнні, зрабіць выбар у цяжкіх, нейкіх няясных сітуацыях, дапамагае таксама абраць канкрэтныя сродкі, патрэбныя для збаўлення, для дасягнення жыцця вечнага, правільныя рашэнні як і ў агульную мэту, як жыццё вечнае збаўленне, імкненне да святасці, так да больш такіх канкрэтных пакліканне, сужанства, праца, школа, універсітэт, да такіх штодзённых выбараў. Дар вельмі патрэбны бацькам, выхавацелям, кіраўнікам. Чацвёрты дар – гэта дар мужнасці. Не можна яго блытаць з такой паставай, што я нічога не баюся, я магу адзін ці я магу адна гуляць па цёмных вуліцах, нічога мне не страшна. Не. Это інакш называецца, не буду ўжываць гэта слова, ёсць прыгожае акрэсленне на такую паставу. Гэта не значыць жыць без страху, нічога не баючыся. Это такая духоўная адвага у веры і перакананнях. Я ведаю пагрозы, я ведаю наступствы, мне сапраўды магу іх баяцца крыху, але я не маю страху перад імі, бо ведаю, што на самой справе ўсё залежыць ад Бога. Это цяпер у часы пандэміі вельмі патрэбны дар. Калі мы ведаем наступствы, ведаем пагрозы, ведаем канкрэтна, што трэба рабіць, што мы павінны рабіць з нашага боку, але на самой справе ўсё залежыць ад Бога. Хочаш ці не хочаш, Бог з'яўляецца панам жыцця і смерці. Дар мужнасці таксама дапамагае нам ламаць нейкія ўнутраныя бар'еры, блокі духоўныя, псіхічныя, знешнія, дае адвагі нават у нейкіх знешніх пераследах ажно да аддання жыцця. Мучанікі мелі дар мужнасці. Таксама гэта дар, які дае нам сілу і вытрываласць у духоўным жыцці. Дапамагае распазнаць спакусы і супрадзейнічаць, супрацьстаяць гэтым спакусам. Наступны дар – дар умеласці. Гэта пэўныя такія веды, разуменні. Ён вельмі падобны з дарам рады, але крыху іншае. Это не можна блытаць гэта з нейкімі здольнасцямі ці талантамі, ці што ў жыцці чалавек, якія здольнасці, таланты дасягнуў, чаму навучыўся, і часта гэта перастае нейкую пагарду. У людзей творчасці часта такое праяўляецца, што я нешта ўмею, а ты не ўмееш, альбо такі добры прыклад мы з моладзю на катэхезе аднойчы прыдумалі, мужчыны больш зразумеюць, як можа глядзець автомеханік на тых, хто праязджае дарогу і не разбіраецца ў машынах. Это ўсе людзі другога сорта. Нешта падобнае такое часам мы маем, калі маем нейкія здольнасці, таланты, нейкія такія дасягненні, ось глядзім на іншых з пагарда. Не, гэта не дар умеласці. Дар умеласці гэта дар, які нам паказвае в першую чаргу прыгажосць і логіку, і стварэнне, і чалавека, і Бога, але з другого боку паказвае нам нашыя слабасці і абмежаванні. Я ведаю, што мае магчымасці, яны абмежаваны да нейкага ўзроўню. Далей я не ўмею, я не магу, я яшчэ не навучыўся нечага. Чалавек такі зарадны, здольны ў канкрэтных справах, асабліва што датычыць справаў Божых, справаў веры, нейкіх маральных правілаў, выканання запаведзяў, дапамагае таксама выбраць добрыя сродкі, каб убачыць сэнс ва ўсім, што я раблю. Дар пабожнасці. Не можна блытаць таксама такую пабожнасць з пэўным рэлігійным фанатызмам, ці колькі я часу праводжу ў касцёле, колькі малітваў ведаю, колькі практыкую. Часта нас у гэтым абвінавачваюць, слушна ці не слушна, а часам мы сапраўды даем повод нас у гэтым абвінаваціць. Мы так жывем колькасцю, такой рэлігійнасцю. Не. Дар пабожнасці – гэта
жывыя адносіны да Бога, як да айца. Такое, што ёсць толькі ў хрысціянстве. Свядома, што я Божае дзіця. І гэта дае супакой таксама ў адносінах з іншымі людзьмі. Супакой у розных сітуацыях, што Бог мой бацька. Так як дзеці давяраюць бацькам. Яны не думаюць, што і як. Проста такое пачуццё, дзіцячы давер і пачуццё Богу і пачуццё бяспекі. Што Бог мяне бароніць, са мной ёсць мой Бог. І апошні дар вельмі важны таксама боязь Божая. Не можна блытаць гэты дар са страхам таго, што Бог мяне пакарае, што Бог асудзіць, што я буду ў пекле. Часта, на жаль, бацькі ці бабулі, дзядулі так палохаюць дзяцей, калі ты не слухаецца, Бог цябе пакарае. Шановны, не дай Божа вам калі-небудзь так сказаць сваім дзецям. Не дай Божа. Бог не карае, мы, людзі, караем. Бог міласэрны і поўны любові. І боязь Божая — гэта не страх перад карай. Гэта такі страх ці боязь пакрыўдзіць сваіх бацькоў. Як, напрыклад, у мамы дзень нараджэння, а дзіця нешта там зрабіла абы што. Ну і хоць, Боже, каб толькі мама не заўважыла, каб яна не пакрыўдзілася, як гэта папрасіць прабачэння. Вось нешта падобнае у адносінах да Бога. Ведаю, якую любоў Бог мае да мяне, я просто не хочу яго пакрыўдзіць, не хочу разарваць з ім сувязі, не хочу зрабіць яму прыкра. Я баюся, у жыцці нічога не баюся, апроч граху. Баюся, што адпаду ад Бога назаўсёды. І такі дар, ён ламае страхі, ён дае нам пашану, павагу, паслухмянасць, такая пэўная свядомасць велічы Бога. Хто Бог, а хто я? Які Бог? І гэты вялікі Бог, ён сапраўды мой бацька, мой отец, ён мяне любіць. І так боязь Божая будуе у нас давер, удзячнасць, праслаўленне, можна сказаць, пашырае нашае сэрца, дае радасць. Вось гэтыя, шановныя, 7 дароў Духа Святога. І важна зразумець, наконец, што дар — гэта нешта іншае, это не падарунак. Падарунак вось атрымаеш, гатовы, пакарыстаўся, пакуль не сламалася, пакуль не выкінуў. Дар — гэта нешта такое, што даецца нам як маленькае зерне, якое трэба ў сабе развіваць. Вось як мы атрымоўвалі на наш адпуст парафіяльны Фацімскія дубы. Ну, адно дзела ўзяць, яшчэ трэба пасадзіць, і каб ён яшчэ вырас, каб ён яшчэ прыжыўся. Многіх не прыжыўся. То есть трэба аб гэтым дары паклапаціцца, трэба яго развіваць, трэба змагацца і некалі перад Богам адкажам, як мы гэты дар выкарысталі. Вось гэта ёсць дары Духа Святога. Не атрымоўваем гатовае. Бог за нас не зробіць. Бог дае нам магчымасці і здольнасці гэта ў сабе развіваць. Ён гатовы нам дапамагаць няспынна. Давайте прасіць для сябе аб гэтыя дары, каб яны ў нас аднавіліся, атрымоўвалі іх у сакраменце хросту ўжо пачатак, трымалі іх асабліва ў сакраменце бежмавання. Давайте прасіць, каб мы зноў і зноў не баяліся прызываць Духа Святога, Бога, які асвячае нашыя сэрцы, як часта незаўважны ў нашым жыцці духоўным, нават як подых ветру, але сапраўды, які чыніць нашае жыццё вялікім. Амэн.